Пакінулі ўсё і пайшлі за ім. Манаства на Беларусі. Хвала Христу, паважаныя радыёслухачы і проста гледачы, хто нас глядзіць на канале YouTube, у інтэрнэце. З вами журналіст Тарас Шчыры. І сёння вось у рамках нашага праекта «Пакінулі ўсё і пайшлі за ім. Манаства на Беларусі» будзем размаўляць з сёстрамі-еўхарысткамі, якія прыехалі, што цікава, да нас у гэты дзень у Мінск з розных дыяцэзій, з розных мясцін Беларусі, за што ім вялікі дзякуй. На пачатку я іх прадстаўлю. Сястра Лілія Дарожка, Наталля Арлянковіч і Лена Панцялей. Вітаем вас у студыі. Дзякуй вялікі. Ну, на пачатку скажыце, адкуль вы да нас па чарзе прыехалі, як это вы так скалаціліся одну каманду і прыйшлі все разам? Я приехала з Витебской области, с парафии Друя. Я оттуль походжу, праве, что оттуль. Ну и там теперь працую. Угу. Вось, а сестра Наталья? Я приехала з Гродзенской диацезии, Островец. Угу. А тут вам ближе, да, сестра Лена? Я сестра Лена, працую цяпер у Барысаве, і я сама паходжу з Барысава. Так сталася, што праз 20 гадоў я вярнулася працаваць у сваю парафію родную. Шчаслівы чалавек. Як так адбылося, што вы разам у Мінску сустрэліся? Прыехалі на праграму, альбо у вас нейкая сустрэча? Не, мы спецыяльна прыехалі на праграму разам, бо мы любім быць у супольнасці, адна другую падтрымліваць. Ну і лічым, што заўсёды разам весялей, спарней. Вось, сестра Лілія, вы скажце, а як наогул вы часта сустракаецеся разам, вось все сёстры еўхарысткі ў Беларусі, адбываюцца такія малітоўныя спатканні паміж сёстрамі? Ну, паколькі у нас не вельмі шмат дамоў, і на той тэрыторыі, дзе я працую, у нас там 3 домы, аж 3 дамы, у Друі, у Слабодцы і ў Браславе. Гэта там адлегласць 30 кіламетраў ад Друі да Браслава, да Слабодкі 10, ну, это вельмі блізка. Таксама Полацкі яшчэ недалёка, таму мы часта сустракаемся з сёстрамі, асаблівасці з тымі дамамі, дзе мы жывём. Вось, а з тымі сёстрамі, якія ўжо троху далей, у Астраўцы, у Барысаве альбо ў Гродна, ну там уже не так часто сустракаемся. Угу. Сестра Наталья, а это няма таких вось штогадовых, таких нацыянальных спатканняў еўхарыстак, ці ёсць? Конечно, ёсць у нас таксама рэкалекцыі наши ёсць, і мы штогод збіраемся на рэкалекцыі, на рэновацыі, на аднаўленне духовае, альбо таксама на розныя наши свята кангрэгацыі. Это дзесьці ў Мінску адбываецца, ці вы едзеце ў розныя мястэчкі, у залежнасці? У розных мясцінах, але галоўным домам з'яўляецца Браслаў, там лепшыя умовы для сустрэчы, і там часцей за ўсё сустракаемся. Зразумела. Ну, давайте, напэўна, раскажам пра вашу кангрэгацыю. Вось, сестра Лена, адкуль наогул взяліся еўхарысткі? Што гэта за такая вось супольнасць сясцёр? Хто заснаваў, калі это ўсё ўзнікла? Заснаваў нашу супольнасць благаслаўлёны Юрый Матулевіч, а ён таксама манах, мар'янін, і ў свой час наша супольнасць была заснавана ў 1923 годзе, і біскуп тады быў Юрый Матулевіч біскупам віленскім, і заснаваная яна была ў Друі, і Друі таксама падлягала пад віленскую дыяцэзію. Ён бачыў, што простая люднасць беларуская, яна таксама патрабуеце такіх самых простых і сясцёр, которые працавалі разам з ім, паходзілі з гэтых мясцін і мову ведалі гэтых людзей. І таму падумаў, што ў Друі ёсць такая магчымасць, каб там заснавалася наша кангрэгацыя. І сёстры, першыя 3 сястры паехалі ў 1923 годзе, 19 сакавіка, это лічыцца заснаванне нашай кангрэгацыі на святога Юзафа. То бок вы атрымліваецца такі амаль што спрадвечная беларуская кангрэгацыя, якая была заснавана вось на гэтых гістарычна-трытальных землях, дзе знаходзіцца наша краіна. Так. Для такіх людзей проста. Да. Як наогул вось гісторыя кангрэгацыі развівалася? Раскажыце. Ну, магу пачаць ад таго, што нашай калебкай месцам нараджэння гэта ёсць Друя, дзе цяпер працуе сестра Ліля. І хачу некалькі слоў прачытаць з таго, што калісьці мне, так вот, склаліся думкі.
Друе месца нашага нараджэння, месца шчодрых ласк і благаслаўлення, месца няспыннай малітвы і адданай ахвяры, месца шчырага служэння ў Божай справе. Менавіта тут Бог сясцёр паклікаў, да любові чыстай, пакорнай, адкрытай. Паклікаў бедных, каб радасць дзялілі, паклікаў простых, каб былі святымі. Больш за 90 год мы ўсцяж да каранёў імкнемся, каб аднавіць дух, душу і сэрца, каб Эўхарыстыя натхненнем і моцай была заўсёды, у нялёгкім супольным жыцці, у працы для касцёла. Наша цудоўная гісторыя і непаўторная напоўніць усіх радасцю і Божым супакоем, каб мужна і моцна любілі Хрыста, праз Хрыста верна трывалі да канца. Ну, вы як паэтка сапраўдная у нас сестра. Верш сестры Натальи. Гэты верш проста быў пасвечаны 90-й гадзіне заснавання сясцёр у Друе. Мы ўжо блізка маем юбілей 100-годдзя. Вот, 90-й гадавіне, да? Вы яшчэ нешта напішце. І калі прыйдзе Божае натхненне, гэта кожнаму свой час. Вось, сестра Лілія, раскажыце, дзе наогул вось это, як можна так сказаць, арэол вось працы сясцёр эўхарыстак? Это выключна Беларусь, Літва, ці можа і так распаўсюдзілася, што ў Еўропе ёсць таксама, можа і дзесьці яшчэ далей? Ну, нашы домы знаходзяцца ў Беларусі, у Польшчы шмат дамоў. Ёсць таксама адзін дом на Ўкраіне, у Германіі, у Літве ёсць. І таксама ёсць у нас у Расіі, у Казахстане, там таксама шмат дамоў. І наша кангрэгацыя дзеліцца на дэлегатуры. Ёсць беларуска-літоўская дэлегатура і ёсць расійска-казахстанская. Вось. І галоўны дом знаходзіцца у нас у Польшчы, генеральны дом. На якім горадзе? Прушков. Прушков. Ну, але больш за ўсё менавіта ў Польшчы сясцёр, так? Ну, цяпер так, але ўжо... Але так, ну, і ў Беларусі, і ў Расіі там так больш-менш роўна. Вось, сестра Лена, падкажыце, растлумачце, у чым вось сэнс місіі сясцёр эўхарыстак? Чым яны займаюцца, што яны нясуць, з чым яны працуюць? Ну, наш першы такі цель нашай кангрэгацыі – гэта пашырэнне хвалы Божай і служэнне Езусу ў Эўхарыстыі. А гэта цель мы рэалізуем праз такія розныя апостальскія паслугі, якія мы поўнім у касцеле. Гэта праца з дзецьмі, катэхізацыя, гэта таксама ў якасці арганістак, закрыстыянак, выпякаем эўхарыстычны хлеб таксама мы. Розныя формы. Наш айцец-заснавальнік казаў, што мы павінны рабіць усё, што патрэбна на сённяшні дзень касцёлу. Каб былі такія, ну, бачылі патрэбы касцёла і на ўсе патрэбы былі адкрытыя, каб не зачыняліся. Бо калі паўстала наша супольнасць, тады была такая патрэба, вельмі людзі бедныя, яны не мелі магчымасці вучыцца. І тады сёстры зарганізавалі курсы такое дамаводства. Вучылі дзяўчат, як праводзіць гаспадарства дамовае, шыць і кройкі, было трыкатарства таксама. Ну, што патрабавалі, то і выходзілі з такімі да людзей. То бок сястра эўхарыстка такі чалавек-аркестр, да, карацей, універсальны, у якога 5 рук, які можа выконваць шмат розных спраў. Стараемся служыць Езусу ў Эўхарыстыі як толькі можам. Ціха, ну, перадусім, хіба што такой ціхай простай працай. Ну, я у вас ведаю, як вы ўжо менавіта з дзеткамі займаліся. Гэта катэхізацыя, это, напэўна, што тычыцца кожнай сястры, як кожная эўхарыстка мусіць быць катэхеткай, ці не? Не, розныя, у кожнай сястры розныя таленты. Я вельмі люблю дзяцей. Я люблю дзяцей і кветкі. Это таке маё умілаванне. Ну, і я дарую ім такую любоў. Мне здаецца, што нават найважнейшае, чым веды, чым мая катэхізацыя, гэта любоў, якой я дзялюся, з якой дзеліцца са мной Бог, а я дзялюся гэтай любоўю з іншымі людзьмі. Ну, дзяцей я вельмі люблю. Ну, яны адказваюць таксама любоўю.
Слухайте, а дзе вось знаходзяцца ваши міні-заводзікі па вырабу эўхарыстычнага хлеба? Это у вас у кожным доме ці не, толькі на Беларусі у некаторых месцах? Не ў кожным. Ёсць у Браславе мы выпекаем эўхарыстычны хлеб і таксама у Барысаве для сваіх патрэб. Это толькі выключна для патрэб тых парафій, дзе вы працуеце, ці наогул для ўсёй Беларусі? Калі хтосьці звяртаецца, то таксама мы дапамагаем. То бок бярэце і складаеце ў машыны і накіроўваеце туды на поўдзень Беларусі, ў Гомель. Аж такіх вялікіх у нас няма замаўлень, але заўсёды ёсць. Вось я зразумеў, што сястра Лена любіць займацца з дзецьмі. Вось вы пра сябе раскажыце пра кожную. Напэўна, у нас ёсць штосьці аднолькавае, бо гэта адно з заданняў кангрэгацыі, як ёсць катэхізацыя, выхаванне, фармаванне да хрысціянскага жыцця. Канешне, мы можам выхоўваць па-рознаму, але праз навучанне праз тое, што мы нясем навуку Христовую, праз малітву, праз сваё сведчанне, мы проста датыкаемся гэтых сэрц, якія да нас прыходзяць, і даводзім да Езуса, да Эўхарыстыі, да любові. Ну, вось у вас некая есть вось такая тэрыторыя вашай адказнасці, вось чым вы канкрэтна займаецесь такімі вось канкрэтнымі справамі? Канешне, ёсць. Што гэта? Катэхізацыя – это моя справа, якую я вельмі люблю і адкрытая на ўсё. І Бог мяне так кіруе, што я пачынала калісьці у Вільні, яшчэ з дзетак у школе, да, пасля ўжо мела іншыя абавязкі, займалася з моладдзю. Цяпер яшчэ іншыя патрэбы у парафіі Астравецкай ёсць супрацоўніцтва, праца і навука з дарослымі. Тоже чалавек расцець, развіваецца. Я вельмі цешуся і дзякую, што я магу і з дзеткамі працаваць, і моладзі не баюся, і цяпер далей развіваю свае таленты, каб выйсці насустрач да дарослых людзей. Зразумела, вось сястра Лілія, што вы скажаце? Я хацела яшчэ дадаць, што вы пытаеце, ці кожная эўхарыстка мусіць быць катэхэткай. Не кожная з'яўляецца катэхэтка, але кожная эўхарыстка ўдзельнічае ў справе евангелізацыі, катэхізацыі, таму што хтосьці працуе на першым фронце, непасрэдна катэхізуе дзяцей, моладзь, дарослых, а хтосьці проста моліцца альбо ахвяруе сваю працу. І гэта таксама лічыцца такі другі фронт, у тыле знаходіцца, падтрымлівае тую сястру, і таксама не толькі сястру, але і святароў таксама у гэтай справе евангелізацыйнай. І таксама мы удзельнічаем, ці мыем падлогу, ці гатуем абед, ці яшчэ штосьці. Усё гэта улічваецца, бо Езус улічвае таксама нашу малітву і ахвяру. Вось. Скажыце, вось мне цікава проста пачуць, таксама разабрацца проста з погляду чалавека, які знаходзіцца з іншага крышачку боку да барыкадаў, да? Чаму менавіта выбралі гэтую вось кангрэгацыю? Бо все мы добра ведаем, што ў свеце іх вельмі шмат. Можна пайсці паспрабаваць себе, куды ты захочаш. Вось чаму вы, вось сястра Лілія, прыйшлі канкрэтна да эўхарыстак? Ці быў у вас выбар куды? Ці вы проста неяк пазнаёміліся з эўхарысткамі і разумелі, што ўсё гэта маё? Выбор, канешне, быў. Так, этих кангрэгацый шмат, толькі што эўхарыстак я ведала найлепей. Таму маю парафію, дзе я нарадзілася, працавалі эўхарысткі. Вось я паходжу з Друйска, гэта недалёка, гэта ў Браслаўскім раёне. То есть Слабодка, Браслаў, Друе, там былі эўхарысткі. Я паступіла пасля ў педагагічны каледж у Полацку, і там таксама сёстры эўхарысткі былі. Вось і год, калі я чула пакліканне, гэта быў год эўхарыстыі. Для мяне таксама быў такі знак, што год эўхарыстыі. І потым я пыталася у пана Еўса, ўсё ж такі чаго яны ад мяне хочуць. І для мяне таксама адным са знакаў было такое, была нейкае спатканне моладзі было, і мы цягнулі картачкі, і мне выпала такая картачка, што гэта не ўсё роўна мясцовасць, адкуль ты паходзіш, што гэта Бог вядзе цябе. І для мяне быў такім знакам, што колькі я паходжу з той мясцовасці, дзе эўхарысткі, такім знакам было, што магу ісці да іх. І толькі потом, як я ўжо была ў кангрэгацыі, я адкрывала і ўсю прыгажосць гэтага харызмату, хоць як прыходзіла да сясцёр, я там добра не ведала, чым сёстры так, насамрэч жывуць усю гэтую прыгажосць, і толькі потым з цягам часу адкрывала. Ось, сестра Наталья, што вы можете сказаць пра сябе?
Я до сестер пришла пасля школы, закончивши школу. И для меня сестры были таким прикладом простоты, любові, якая пацвярджаецца ў учынках. То есть, мне прапанавалі сяброўкі, прапанавалі іншыя кангрэгацыі, там, дзе больш адукаваныя, можа, сёстры, да? Але мне гэта прастата і адданасць у працы любові для касцёла мяне, напэўна, найбольш прыцягвала. Акрамя гэтага, сестра Лена добра пацвердзіць, што мы збіраліся на працэсіі, на адарацыі, на такія адарацыі нават асабістыя. Мы чыталі дзённік Матулевіча, мы пазнавалі сваю такую дарогу праз нейкія знакі, і мяне гэта наблізіла яшчэ больш да сясцёр. Бо у той час мы ведалі і іншая кангрэгацыя, 97 год, і іншых сясцёр ведалі, бачылі, што дзяўчаты ідуць да іх менавіта. І калі мне прапанавалі да іншых сясцёр ісці, мне проста нават пытання не было, і думкі такія не прыходзілі, каб пайсці да іншых. Мяне ў харысткі выхавалі, проста інакш не магла пайсці, як да іх. Вось, сестра Лена, а ў вашым выпадку это ўсё адбылося таксама праз знаёмства, ці вы выбіралі, думалі? Не, я нават і не шукала іншага згромаджэння і не думала наконт гэта. Я заўсёды жартую так, што Бог пажартаваў, бо заўсёды, калі з бабуляй размаўлялі, бабуля заўсёды неяк казала, што ой, я так хацела пайсці ў закон. Добра, калі б хто-небудзь пайшоў з маіх унукаў. Але унукі такія. Яны бабулю слухаюць, а свой розум маюць. І потым, як Бог паклікаў, я кажу, што бабуля заўсёды хацела, а мне прыйшлося ісці. Але гэта толькі жарт, сапраўды. Бо пакліканне, што такое пакліканне? Гэта калі хтосьці цябе клічыць. Нас хтосьці, мы пачуем знаёмы голас на вуліцы. Можа па гэтай вуліцы ісці 10 лен, а адвярнецца толькі на гэты знаёмы голас, толькі адна. І пакліканне это таксама такі адказ на гэты голас. Шукаць я не шукала іншых згромаджэнняў, бо у нас у Барысаве таксама працавалі сёстры. Я бачыла іх такую ціхую ахвярную працу. І сестра Наталья, мы у 1 год пайшлі да сясцёр у харыстак, разам пачыналі і разам вечныя шлюбы складалі з сестрой Натальей. І калісьці мы асталіся на такую, сваю малітву, адарацыю і адчынілі дзённік Юрія Матулевіча. І тады, каждый адчыняў, это ж было так, можа, модна, якая там выпадзець, якія словы Юрія Матулевіча. Бо ў нашай парафіі таксама мар'яне працуюць і ў харысткі. І мы адчынілі. Я памятаю, што мне такія словы папаліся, што не трэба шкадаваць жыцця, трэба ўсё аддаць, свае таленты, сваё жыццё для хвалы Божай. І неяк мне такія гэтыя словы так папалі ў душу, так глыбока засеяліся. Потым, калі я чытала таксама пра росіцкія падзеі, таксама нашы сёстры там былі з людзьмі, і гэта неяк тоже ў маёй душы. І потым прыйшла да мяне так сяброўка, мы разам ішлі, Лена, і яна так говоріць: ты хочаш пайсці да сясцёр? Я думаю, хто я такая, каб пайсці да сясцёр? Я ж нічога так хіба што не патраплю. Она говорит: прыходзь. Я праз тыдзень прыйшла да сясцёр, памятаю, як сёння. Прыйшла 21 студзеня. І 27 студзеня нас ужо прынялі у пастулят. Это такі першы ступень такой законнага жыцця. І да сённяшняга дня я дзякую Богу за пакліканне, ніколі не шкадавала. Колькі вас на Беларусі? 26 сясцёр. Колькасць павялічваецца, ці, можа, у 90-х быў такі бум, калі адраджалася краіна, адраджалася духоўнасць беларуская? Бум такого вялікага буму у нас не было. Цяжка сказаць, цяпер, конечно, з пакліканнямі цяжэй. Можа, моладзь не так адкрытая на такое, можа, жыццё для кагосьці, каб не для сябе. Я не ведаю, сестра. Сестра Наталья, вось на вашу думку, ці вы прыйшлі да сясцёр больш 20 гадоў таму, правильно? Так. Вось,
ці адчуваецца, што змянілася пакаленне дзяцей і падлеткаў, моладзі, з якой вы працуеце? Ці ўсё тыя ж насамрэч дзеці, якія былі? Адчуваецца вельмі. Не ведаю, у чым справа, но я як успамінаю свой узрост, то мне хацелася штосьці такога добрага, шчырага, светлага. І бачучы прыклад адданасці сясцёр, ксяндзоў, яны падабаліся, і калі адзін са святароў мне сказаў: «А ты ці калі-небудзь думала пра манаскае жыццё?» І я пачала задумвацца. Я так і не скажу іншым моладзі: «Хадзі сюды, бо тут у нас файна, у нас тут класна, у нас тут супер». Не, гэта простае жыццё, жыццё, якое таксама патрабуе і цярплівасці, і ахвяры, і радасць маеце, нясець сваё. То есть гэта трэба неяк хацець знайсці гэты шлях, а не ведаю, наколькі моладзь хоча сёння знайсці сваё шчасце. А што яны хочуць? Вы ж працуеце? Мы працуем, но я працую не каб захвоціць іх ісці за мной. Я працую, каб яны бліжэй з Хрыстом. Бо я лічу, што если яны будуць блізка Хрыста, то Бог ім дасць тое, да чаго яны створаны. І маім заданнем не з'яўляецца тое, каб усе прыйшлі да сясцёр эўхарыстак. Бог дасць тых людзей, якіх ён кліча, і я лічу, што гэта па-сапраўднаму будзе. Бо многа можа прыйсці, памыліцца і потом шкадаваць, што змарнаваны час, альбо не будзе змарнаваны. Просто трохі трэба адвагі. Я калісьці задумвалася над сёстрамі, над кандыдаткамі пра гісторыю у Росіцы, калі сёстры працавалі, хадзілі з вёскі да вёскі, дайшлі да Росіцы, і таксама былі кандыдаткі, якія хацелі стаць сёстрамі. Я так калісьці разважала над гэтым жыццём у любові, у служэнні, і так падумала, што гэта трэба мець адвагу, каб перадолець страх, а што падумаюць сябры, а як бацькі сябе адрэагіруюць, што і як. Просто аддаць, не хачу паказваць сябе прыкладам, але ў маім жыцці менавіта так і было. Моя мама у касцёл яшчэ не хадзіла, як я пачала хадзіць. Так сталася, это таямніца Бога. Як я прыйшла ў закон, як я была ўжо на навіцыяце, тады толькі мама прыйшла ў касцёл і да споведзі. То бок вы пайшлі насупераць усяму вашай сям'і, да? Нет, я б не сказала, што насуперак. Просто бацькі не разумелі гэтага. Як это так, аддаць жыццё, пайсці ў манастыр, служыць ксяндзам. Такое было разуменне майго таты. Гэта было вельмі страшна прадставіць, што моя дачка служыць ксяндзам. І вось праз некалькі год я ўжо задумывалася, што значыць любоў, гэта служэнне. Толькі светскія людзі разумеюць, што я служу ксяндзам, а я служу не ксяндзам. Я служу вам, дарагія людзі, касцёлу, людзям, дзецям, дарослым, хворым, дзетдомаўцам, з прыютаў, усюды, дзе Бог пашлець, там я вам служу. Калі бацька прыняў вось тое, што вы служыце не ксяндзам, а служыце Езусу і людзям? Гэта свой працэс. Калі бацька бачыў, што хлопцы схіляюць галаву, знімаюць шапку з галавы, вітаючыся, пахвалёны Езус Хрыстос, ён тады пачаў ганарыцца. Але трэба было да гэтага дазрэць. Калі таксама папа мяне бачыў у тэлебачанні, збуцлаваць і яшчэ дзесьці, ён тады пачаў ганарыцца, што дачку бачыць увесь свет, і ён тады перастаў саромецца гэтага. Слухайце, вельмі такое важнае пытанне. Саромецца. У беларусаў есть такая, мне падаецца, часам рыса такая, таго, чаго няма там, у той жа, напрыклад, Польшы, магчыма, чаго няма ў Расіі, калі там бачыць бацюшак і манашак, там пальцам не будуць паказваць, бо людзі прызвычаліся. У нас жа час ад часу можна падобнае сустрэць. Вы сустракаеце з падобным непаразуменнем у грамадстве, калі проста сястра пайшла ў краму купіць там, не ведаю, батона хлеба і пайсці па сваіх справам. Ці людзі сапраўды змяніліся ўжо на 2019 год? Што вы думаеце, сястра Лілі? Я за сваё кароткае жыццё яшчэ з тым не спаткалася, але як была ў Расіі, то гэта бачыла таксама. Як памятаю, ехала ў аўтобусе, і ўсе так глядзелі на сястру, як быццам першы раз бачылі. Думалі, што вы праваслаўная якая-небудзь, да? Не ведаю, што не думалі, ввогуле глядзелі як на нешта такое дзіўнае. А ў Беларусі неяк так нармальна. Відна, што, напрыклад, што людзі там ці не веруючы, ці як так, але каб неяк асабліва ставіліся да гэтага, я не спаткалася. А ў вашым жыцці было
Я упэўнены, Маш, што нешта такое ўзнікала. Можа. Я цяпер працую ў Страўцы, і там прыязджаюць людзі, працаўнікі атамнай станцыі. Прыязджаюць з Расіі, з Казахстану, з Украіны, і, канешне, не ўсе ведаюць пра тое, што Астравеччына – гэта каталікі, гэта людзі, якія ведаюць касцёл, дарогу да касцёла, ведаюць сясцёр, якія там працуюць больш за 20 гадоў, усе дзеці, моладзь, усе праз рукі сясцёр прайшлі. Но новыя жыхары не ведаюць, і калі выязджаеш дзесьці там у вялікі магазин, да, закупаеш там, што трэба, то глядзяць большымі вачыма. Але маім сведчаннем што ёсць? Несці Хрыста праз сваё нават адзенне, праз сваё слова, праз сваю усмешку. Вось. А ці ёсць сярод тых хто прыйшоў, вось, прыходзіць у касцёл, сапраўды з тых людзей, хто вось прыязджае працаваць у Астравец, можа? Ну, там яшчэ толькі пачаткі, яшчэ ж станцыя не пачала працаваць. Ну, але з тых, што ёсць, я вельмі цешуся. Адна сяброўка сказала, што прыязджаюць нават і каталікі з Казахстану, і з Украіны, і з Расіі, і пытаюцца, як тут, што ў касцеле. Мяне это цешыць. Мы нават маем такую ідэю, каб зарганізаваць такую сустрэчу у перыядзе Божага нараджэння, платковую сустрэчу для новых жыхароў нашага горада, каб яны увайшлі ў гэту традыцыю, бо у нас у касцеле імша на польскай мове. Гэта прынята ва ўсёй дыяцэзіі грудзенскай. І калі хтосьці прыязджаеце, чуець польскую імшу святую, незразумела для іх. Просто хацелася б зрабіць такую сустрэчу, каб дапамагчы іх увесці ў гэтыя традыцыі, у гэту прыгажосць, у гэтыя катэхезы, сустрэчы розныя, которые мы можам таксама быць разам. Ось, сястра Лена, вы паходзіце крышачку з іншага рэгіёну, ўсё ж такі Барысаў, тое ж Жодзіна, да, это не такія каталіцкія мясціны, не такія каталіцкія гарады, про які мы казалі, там Друе, это не Астравец. Ну, Браслаў, мне падаецца, наогул там большасць ўсё ж такі праваслаўных, чым каталікоў. У Браславе, у Барысаве, конечно, прабачце, да, у Барысаве, да, там нават большасць іх. Ну, я вам распавяду такую гісторыю. Мы з сястрой Аннай вязлі дзяцей, мы ехалі цягніком і вязлі дзяцей у Мінск, памятаю. І адна жанчына, ўжо ў старэйшым узросце, можа 60, а можа 70 гадоў, мы ўжо выходзілі ўжо ішлі на выхад. І яна так на мяне глядзела, і потым так з такой, злосцю нават, і казала: «О, ты такая маладая, што ты заблуждаешься. Куды ты пайшла, і гэта не дарога, і яшчэ там шмат чаго такого, негатыўнага». Я слухала, потым кажу, што я не шкадую таго, што пашла. Паглядзіце, я ж не плачу, я усміхаюся, а ёсць дзеці, з которымі мы едзем, усе довольныя, задаволеная, все. И она: не, вы заблуждаетесь. Ну, тады я трошки так мне прикро стала, я ей кажу: вы першае заблуждение выйдете. Ну, я мела на увазе, что яна першая стане перад панам. І потым будзеце бачыць, чи хто там памыляўся, я альбо яна. Ну, і так мы расстались. Яшчэ ўдагонку нешта там крычала нам. Ну, але я потым выйшлі мы з цягніка, я таксама памалілася за яе, папрасіла пана, каб неяк ей у жыцці благаславіў, дапамог. Ну, а ввогуле у Барысаве і ў Жодзіна я не сустракалася з такім нейкім негатыўным адносінам. Нават так большасці людзей з павагай адносяцца. Такія... Звычайныя, простыя такія адносіны. Нават, которые не ходзяць у касцёл, я заўсёды ездзіла маршруткай, і так і месцы уступяць, і так, вельмі не сустракалася з такімі, каб ужо так неяк непрыемна. Вось вы раскажыце, для людзей, якім, магчыма, упершыню сустрэнуць сясцёр ахварыстак, як вас знешне можна пазнаць, што за галоўныя атрыбуты, якія адрозніваюць сясцёр ахварыстак ад астатніх? Пагаворым пра касцёльную моду. А людзі часцей за ўсё кажуць, што вы ўсе аднолькавыя і ўсе аднолькава выглядаеце. У кожнай сястры ёсць вэлюм. Это такі галаўны убор. Это азначае тое, што мы з'яўляемся нявестамі Хрыста.
Ну і адзенне, сукенка, габіт, ну і крыж. Крыж у нас такі звычайны. Крыж гэта кажуць нам аб тым, аб нашых складзеных абяцаннях, шлюбах, чысціні, убоства і паслухмянасці. Это таксама, з адной стороны, крыж, а з другой стороны, любоў вялікая, которая на гэтым крыжы ёсць. Каўнерыкі такі толькі ў вас ці ў іншых сясцёр з другіх кангрэгацый таксама можа? Трошку ёсць падобныя. Гэта, ведаеце, што светскі чалавек можа так не адрозніць. Это сёстры з розных кангрэгацый адрозніваюць сябе. Нават і святары нас часам не адрозніваюць. Так што это такая мода законная. Такая схаваная ад вачэй. Слухайце, раскажыце, ну вось, магчыма, складана пра гэта казаць, але бо ўсё ж такі сёстры даволі сціплыя людзі, але што зрабілі вось харысткі ў Беларусі вось за гэтай 20 нечым, амаль што 30 гадоў, што Беларусь стала незалежнай, за што і вам самім хочацца ганарыцца, і што это мы зрабілі харысткі, это сапраўды вельмі добра для ўсіх нас, для ўсіх людзей, якія жывуць у Беларусі, ці ў тым іншым месцы, дзе гэта з'явілася. Сестра Наталья, хотела спадарні назваць бы. Я задумываюся, што сапраўды залежыць шмат ад духовага жыцця. Бо калі сёстры хадзілі без габіту, яны тоже гаварылі пра Хрыста. Іх паводзіны, іх словы, іх позіркі былі вельмі сціплыя, вельмі праўдзівыя такія. Да? Але ў той час такі цяжкі быў, каб адзець габіты. Як сёстры пачалі хадзіць у габітах, конечно, гэта ўжо знак прыналежнасці, што гэты чалавек належыць да Бога. Але так, адчыніліся, можна сказаць, дзверы на большую працу з дзецьмі, на большую працу з моладзей. Нема такога, чтоб забаранялі, чтоб там хаваліся, чтоб там тайком дзесьці. Як сёстры ў Браславе, дык вывозілі нават на лодках на остраў, каб дзеці там вучыліся, на чардаках дзяцей вучылі. Сёстры гэта рабілі, гэта тайком, гэта хаваліся. Цяпер гэта мы больш адкрыта робім. Гэта адкрыта робім і запрашаем іншых дзяцей, моладзь да таго, каб мелі магчымасць удзельнічаць у тым, што мы арганізуем рэкалекцыі, там лагера ці яшчэ штосьці. Это адкрытасць такая так і асталась, толькі змянілася што мы ў габітах пачалі хадзіць. А тое, што сёстры жылі раней, яны скрыта, але яны жылі вельмі глыбока духоўна. І гэта вельмі пранікала дзяўчат, моладзь і ўсіх людзей. Цяпер так нас видзіць, бачыць у габітах, гэта цудоўна, што мы маем магчымасць пайсці ў габіце ў бальніцу, каб спытацца, хто там да споведзі хоча, у дзіцячы садок, каб з дзеткамі займацца, у школу там запрашаюць, з настаўнікамі рабіць розныя семінары ці рэкалекцыі ці яшчэ штосьці. Гэта маем адкрытыя дзверы і нас успрымаюць як сястру-манахіню. Нават мы з сёстрамі, калі вучыліся, не ў каталіцкім універсітэце, так, а ВГУ, напрыклад, нас прымалі як сясцёр, прымалі як тых, хто служыць Богу, і вельмі палюбілі, калі я з сястрой вучылася. Поэтому і нават тое, што мы сёстры, гэта людзям адкрывала дзверы даверу, што мы людзі, якім можна давяраць. Што можете даць, сестра Лена? Я таксама хочу сказаць, што нашы плады яшчэ будуць, можа, з нашага паклікання яшчэ праз 20 гадоў, а можа праз 50. Што зрабілі нашы сёстры старэйшыя, за што мы удзячны вельмі ім, гэта за тое, што ў час пераследу яны захавалі веру і захавалі супольнасць. Можа, не хадзілі ў габітах, але захавалі супольнасць і вельмі дапамагалі святарам. Святарам, якія паехалі ў Сібір, якія былі ў турмах. Потым тыя, которые вярталіся, яны былі вельмі ўдзячныя сёстрам. За тое, што дзякуючы вот этим маленькім пасылачкам, сёстры сабе адказвалі ў ежы, а збіралі прадукты і тое, што нават і радзінкі, выпекалі неяк там, этот хлеб хавалі ў харыстычны, і неяк
людзьмі і нейкім чынам там дасылалі святарам, каб яны маглі на месцы адправіць святую імшу, паспавядаць, удзяліць людзям святую камунію. Это ў тыя часы вельмі вялікая заслуга. Ну і катэхізацыю, канешне, катэхізацыю сёстры не пакідалі. Катэхізавалі людзей, былі з людзьмі. І нават у 31 годзе, калі ў другой была эпідэмія тыфу, то ніхто не хацеў працаваць у шпіталі. Ну, бо вядома, што гэта такая заразная хвароба, і сёстры нашы пайшлі. Неяк навучыліся там рабіць тое, што там трэба, і людзі вельмі жадалі, каб былі сёстры. Нават не медсестра, которая мае там адукацыю нейкую, а каб была сестра. І сёстры таксама ў гэтых часах і стараліся, трэба было працаваць на працах, і стараліся знайсці такую працу, якая была неяк звязана з людзьмі. Напрыклад, вельмі шмат сясцёр працавала ў шпіталі. Нават простой, звычайнай там прыбіральшчыцай, але яны ў свой час там праводзілі неяк святара, альбо самі хрысцілі людзей, которые паміралі без святых сакраментаў. А ці быў такі момант у гісторыі кангрэгацыі, што яна магла спыніць сваё існаванне? Быў. У нас такі пераломны, і это 40-е годы, 43-й, 44-й, калі былі забароненыя, так выганялі сясцёр нашых, таксама сясцёр выгналі з мацярынскага дому, другі, і сёстры так блукалі па розных, людзі прымалі сёстры, але таксама сёстры не хацелі на гэтых людзей, каб яны, калі хтосьці даведаўся б, і таксама гэтым людзям таксама было б дрэнна, і тады вырашылі падзяліцца. Нас было там не шмат, каля 40, і маладзейшыя паехалі ў Польшу, старэйшыя, якія там старэйшыя былі, можа 30 гадоў, можа 40, такія былі старэйшыя. І адна сястра, Апалёнія Петкун, яна хіба што вядомая, там і нават у кніжках пра яе пісалі, яна засталася з сёстрамі старэйшымі, з хворымі таксама. І каб кангрэгацыя неяк не загінула, бо не ведалі, што будзе далей у камуністычнай такім строю, як там будзе, альбо зусім сёстры загінуць, можа ў лагеры таксама. Сёстры ведалі, што і так адна частка выехала ў Польшу, таксама ім вельмі цяжка там было пачынаць пачаткі, бо не было нават дзе жыць, а частка засталася на Беларусі. Але Бог паблагаславіў і адну частку, і другую. І сёстры там пачалі развівацца ў Польшы, і таксама на Беларусі развівацца ў гэтых цяжкіх умовах, але Бог благаслаўляў. Будзем спадзявацца, што і ў тых добрых умовах, якія зараз ёсць у Беларусі, менавіта для працы сясцёр, яны таксама будуць доўгімі гадамі яшчэ працаваць. Сястра Наталья, як разумею, у вас нейкі яшчэ там у загашніках верш ёсць, да? Давайте, мы все абавязкова вас паслухаем на развітанне. Менавіта тымі старэйшымі сёстрамі, якія ішлі адважна, мужна, нават гатовыя былі аддаць жыццё. Это верш пасвечаны сёстрам, якія ішлі падчас російскай трагедыі на смерць. Любіць Хрыста пакліканыя мы, ці ў жыцці сямейным, ці ў законе. Любіць Хрыста, як Ён нас узлюбіў, паразважаем над жыццём у любові. Любіць Хрыста – гэта служыць аддана і ахвярна. Любіць Хрыста – гэта дарыць бязмежна, пастаянна. Любіць Хрыста – пайсці на ўсё, калі нянавісць сустракаем. Любіць Хрыста – даверыць усё, любоў заўжды перамагае. Любіць Хрыста – нясці святло, дзе страх і роспач пануе. Любіць Хрыста – быць братам ці сястрой, калі ратунку людзі патрабуюць. Любіць Хрыста – дарога ўсіх святых, калі кранае гора ці нядоля. Любіць Хрыста – пакліканыя мы, давайце ж росіцу успомнім. Любіць Хрыста – гэта служыць, заўсёды сэрцам мужным і ахвярным. Любіць Хрыста – у роспачы свяціць, святлом Хрыстовым верна і трывала.
Дзякуй вялікі за такія пранікнёныя словы. Яшчэ раз нагадаю, што з вами быў Тарас Шчыры, праграма «Пакінулі ўсё і пашлі за ім. Манаства на Беларусі», а таксама нашы сённяшнія госці Ірэні, сястра Лілія Дарожка, сястра Наталія Арлянковіч і сястра Лена Панцялей, сёстры Эўхарыскі. Дзякуй вялікі і да новых сустрэч на хвалях радыё Марыя, таксама ў нашым